А чаму, адкажы, калі ласка, менавіта цяпер, менавіта зараз такія атакі на Паўла Латушку, ну і астатніх прадстаўнікоў дэмакратычных бакоў. Што адбываецца? Гэта якая-то мэтанакіраваная атака ідзе? Ну, у меня есть две теории. Первая теория – это то, что в Беларуси внутри все зачистили, треба зараз уже зачистить и тое, што за мяжой, а тое, што за мяжой Лукашенко реально ўспрымае як небяспеку, мяркуючы па шматлікіх выказваннях і дзеяннях і крымінальных справах супраць тых людзей, які бяруць там удзел у акцыях і гэтак далей. То бок дыяспара яго цікавіць. Ну і другое, гэта, магчыма, зноў-такі зачыстка поля на фоне, так сказаць, нейкіх рухаў Трампа і падрыхтоўкі Лукашенка, як ён у сябе ў галаве думае, вяртання да працэсу сядзення між двух крэслаў, такому яму зручнаму і вядомаму да 2020 года, дзе ён мог там лавіраваць. Ось, а зараз ён ужо не манапаліст на гэтым поле ў камунікацыі з Захадам, таму яму трохі некамфортна. Это моя тэорыя. Ну, гэта такі дзіўны выбар шляхоў, па якім яны ідуць. Мне падаецца, ну, яны ўзялі харасмент, бо гэта быў кейс, напрыклад, там, са Стрыжаком, з гэтымі дыкпікамі, яны зразумелі, што грамадства з-за гэтага такое на нерве, таму яны вырашылі ціснуць праз гэтую Вольгу Карпушонак. Дарэчы, самае свежае. Вольга Карпушонак, актывістка, юрыстка, членкіня Каардынацыйнай рады таксама, яна абвінаваціла Паўла Латушку ў харасменце. Ці дзейнічае яна сама пад ціскам? Ці, мабыць, ёсць, я бачыла каментары, што такое і магло здарыцца. Вось як нам гэты кейс, як журналістам, як актывістам, як часткі беларускай супольнасці разглядаць? Андрей. Вось, Андрей, ну, заві Андрэя, добра. Алексея таксама пазаві. Гэта тое, чаго я чакала ўсё жыццё. Ведаеце? Ось гэта тое, што я... Так а што там за гісторыя такая? Што там на сувязі? Ўсё, ёсць Дай сказаць, я ўсё жыццё чакала. Тэхнічная паўза, а зараз мы ўжо на сувязі з нашым спецыяльным карэспандэнтам. Алексей Лівончык зноў з намі. Што там Карпушонак? Я так зразумеў, я у вас завісу вельмі прикольным выразам твара. Мае калегі любяць рабіць скриншоты, калі я так завісаю, потым мне іх прысылаюць. Окей, вяртаючыся да Карпушонак, яна хоча, ну, па-першае, чаму харасмент, таму што харасментам вельмі лёгка выбіць чалавека з публічнага поля. Вельмі часта, калі ёсць доказы, ці чалавек сам прызнаецца, вот як Андрей сам прызнаўся, узнікае просто такі онлайн-шытсторм, які робіць вяртанне ў гэтае публічнае поле, там, ну, трохі складана. Гэта можна, але гэта складана, да? Вот. І таму я думаю, што Гыбуха, паглядзеўшы на вось гэта, на тое, што адбылося з Андрэем, подумала, што я опять же, на 90%, ну, пакіну 10% на сумнёвы, на 90% я ўпэўнены, што яна, то есть Вольга, яна дзейнічае пад ціскам, што гэта не яе словы, ось, але я думаю, што гэты метад быў абраны таким, што калі удасся ўмазаць, то гэта выб'е Латушку з поля, і Латушка, ну, там уже ніколі не з'явіцца, -1 цудоўна. Потым можна там з Ціхановскім, вона каже, будзе заняцца, нарыць на неё что-то. Типа спрабаваць выдумаць что-то, да? Вось. У выпадку з Латушкам гэта трохі не ўдалося, таму што там і доказаў, як бы, ну, няма. Першы пост, тым больш, пярэчыў самому сябе з катэгорыі «я з'еў яйка», і наступным посце «я не з'еў яйка». У сэнсе, я атрымлівала зарплату, я не атрымлівала зарплату, я вот туда, я вот сюда. То бок такое адчуванне, што гэта пісалось на каленцы трохгадовым нейкім, прабачце, трохкласнікам. І, шчыра кажучы, я адразу набраў сумневу, што адвакатка можа пісаць у такім стылі. А пасты на ангельскай мове, дык увогуле такое адчуванне, што праз чат GPT праганяюцца. Таму у мяне 90%, я думаю, што гэта ўсё-такі праца Гыбухі. Іншае пытанне, што? Вот яна записывала гэты кружочак з Бразіліі, да? Кружочак вельмі складана падрабіць, і мне казалі некалькі людзей, што яны гэты кружочак бачылі, то бок яго складана падрабіць. Хутчэй за ўсё яна там. Але пытанне, чаму ў Бразіліі, вот над гэтым я зараз чашу башку. Відаць, Латушка стаў настолькі, ну, месседж такі, Латушка стаў настолькі небяспечным, што к нему нужно приходить только с самым большим уважением и просить с уважением. Ну, как красоваться. Да. Нічога не зразумела. Дарэчы, ты успомніў Стрыжака. Вось мне падабаліся паводзіны, пост паводзіны Андрэя Стрыжака. Так, было
прызнаю, выбачаюся, і ўсё гэта вот так стухла вельмі хутка. Але ж тут нічога не зразумела з Карпушонак. Што, якія доказы? Доказы ёсць, дык пакажы, не пакажу. Ну, як гэта, не разумею. Паглядзім, што будзе далей атрымлівацца. Але ж я так разумею, гэта працэс. Вось з той Беларусі ідзе такі працэс. Хто будзе наступны? Хто будзе пад атакай вось гэтых ГБшных, я не ведаю, што Людзей, ГБ... называй людзьмі. І ці даціснуць яны латушку, бо я дадам, давайте разбярем латушкі, вось гэты кейс. Ёсць яшчэ Мельнікава, якая так і не знайшлася. Ёсць Котаў, які таксама, ну, калісьці ў 21-м годзе працаваў у НАУ, пасля перастаў працаваць, але ўсе гэтыя, ўсё па колу ходзіць вакруг латушку. Ці змогуць, як вы думаеце, яны яго выбіць з гэтага руху, і ці могуць нешта там СМІ, сам НАУ, сам латушка зрабіць, каб сябе абараніць? Ну, глядзіце, калі ўжо так казаць, ну, як можна выбіць? Гэта стары падручнік савецкі, не знаю, штазіўскі, любых спецслужб. Харасмент — гэта самая такая лёгкая тэма ў гэтым усім. Я зразумею, чаму яго паспрабавалі. Могуць быць грашовыя маніпуляцыі, умоўна кажучы, паспрабаваць падшыць ці штосьці. Можна, да там дзесяткі метадаў ёсць, паглядзець, які спрацоўвае. У гэтых таварышаў рэсурсы ёсць. Іншае пытанне, што у гэтых таварышаў трохі, мне падаецца, крэатыўнасці малавата, і яны проста капіююць метады. Вось ёсць, як бы быў кейс Андрэя, а давайте мы паспрабуем гэта на латушку. Пра Котава, шчыра кажучы, я не разумею, пра што там гаворка вядзецца. Мне падаецца, што гэтыя кейсы, канешне, звязаны. Да, яны ўсе мелі дачыненне да НАУ, і Мельнікава, і Котаў, і Карпушонак разам. Але мне падаецца, што ну, між імі агульнага, асабліва між канкрэтна гэтымі трымя, агульнага асабліва нічога няма. То бок, у мяне ёсць тэорыя, што нібыта Котава і Мельнікава, гэта тэорыя, я просто зараз укідваю, бо я просто раблю укіды, што Мельнікаву і Котава нейкім чынам справадзілі на Беларусь, знову такі пад ціскам, магчыма, каб яны, сабраўшыся разам, у нейкі момант закінулі бомбу. Толькі паколькі зараз ніякай бомбы ўсё яшчэ дагэтуль няма, то хутчэй за ўсё гэта бомба зараз сударажна выдумваецца ў кабінетах. Ну, от, напрыклад, што датычыць Ольгі Карпушонак, яна абяцала доказы, да, вот яна абяцае, то і кожны раз то дасць, то не дасць, то нашай ніве, то не дасць нашай ніве, то аддасць адвакату, то ўвогуле не выкладзе, то што гэта азначае, што доказаў няма. Ну, што калі б былі доказы, чалавек, які сапраўды падвергся харасменту, так сабе не паводзіць. Калі ён хоча выходзіць на паблік, ён выходзіць, адразу выкладвае ўсе доказы. Гэта як бы 9 з 10 выпадкаў яны ідуць так. То бок там доказаў няма. Гэта значыць две тэорыі. Ці першае, трымаць вось гэта ўсё у полі, максимально доўга і замыліваць, каб латушка замест того, каб займацца справай, санкцыямі і ну, тым, чым НАУ займаўся адбіваннем вось гэтых атак. З іншага боку, тое, што я бачу зараз, гэта тое, што ўсё менш рэакцыі ідзе на гэтыя вось пасты, на гэтыя допізы, калі там раней куча каментароў, зараз уже там засталіся толькі, ну, не знаю, толькі тыя, хто зусім Вользе верыць, і все, там пара чалавек літаральна. А другі варыянт — гэта тое, што ідзе замыльванне, пакуль доказы рыхтуюцца. Ну, ў сучасным свеце сфабрыкаваць перапіску не складана. Іншае пытанне, што сфабрыкаваную перапіску можна гэтаксама лёгка абвернуць. Але я думаю, што ідзе зараз атака, ідзе менавіта так. Давайте знізім, калі не выбіць латушку, давайте максімальна знізім яго рэпутацыю. Можа, як бы, і можа гэтае трое з'яўляецца часткай вось гэтага аднаго ланцуга. За Котава, Мельнікава я не скажу. Я, як бы, іх не ведаю, але тое, што Карпушонак дзейнічае хутчэй за ўсё не па сваёй волі, от іншае пытанне, як яе прымусілі, але гэта іншае пытанне. То тут хутчэй, ну, тут я ўпэўнены на 90%. Бо ну не можа адвакат пісаць такую, прабачце, фігню. А вось зноў я бачу, ну я пакуль распавяду гісторыю пра Мельнікаву, дам такую нататачку. Мне падаецца, весь YouTube ужо ведае, што Мельнікава, гэта Анжэліка Мельнікава, гэта спікерка Каардынацыйнай рады, яна знікла там у сакавіку, і яе шукалі, і ніхто не знайшоў. Вы, дарэчы, адкрывалі збор на тое, каб атрымаць нейкія звесткі пра Анжэліку, дзе яна, што яна, ці жывая яна, і нават вам прапанавалі выкупіць відэа, дзе нібыта яна зараз у актуальным стане. Што з гэтым відэа, і ці ёсць, мабыць, нейкія звесткі пра яе, я не ведаю, стан здароўя і жыццё? Няма звестак. Сапраўды відэа было, ну, як сказаць відэа. На мяне выйшаў контакт,
Таких контактаў дастаткова шмат да мяне выходзіць, но як я казаў, мы атрымалі ўжо, я пісаў там недзе, што больш за десятак розных прыходаў. Збольшага гэта былі фейкі і монтажы, ці там розныя вот это вот подгон. Тое відэа, што я атрымаў, я думаю, там уже рассказывалася у матэрыяле Еўрадыё. Еўрадыё таксама атрымала кавалак. Я так і зразумеў, што гэта два кавалкі аднаго відэа па 4 секунды. Дастаткова размытых, дзе жанчына падобная да Анжалікі Мельнікавай быццам бы косіць недзе траву. Але, напрыклад, я, шчыра кажучы, не зразумеў, якім чынам з гэтага відэа мы можам зразумець, што гэта не знята чорці калі, не зровы гэта, што гэта не монтаж, што гэта не дипфейк і так далей. Я сказаў гэтаму чалавеку, які на мяне выйшаў, што гэта двухбаковы працэс, я не магу выплаціць істотную суму, это сума $10 000, евро, прабачце, 10 000 евро, 10 050 евро, я удакладню. За тое, што мне прышлюць нейкі кусочак, пасля чаго будзе зроблена транзакцыя і нібыта мне потым прышлюць іншае відэа. На гэтым відэа размыты, Мельнікава размыта. Мяне збянтэжыла, па-перша, ясна, што там не будзе ніякіх выходных дадзеных на такім кавалку, але прынамсі я чакаў нейкі ідэнтыфікатар. Мне сказалі, што ідэнтыфікатар гэта яе татуіроўка, якая на яе руцэ была, яна вельмі моцна была размыта, я не змог яе звесці ні ў якім софце. Таксама целасклад адрозніваецца у гэтага чалавека. Я цалкам гатовы паверыць, што это была сапраўды Мельнікава, але я бы хацеў, каб гэтыя людзі, якія хочуць, каб за гэта заплацілі, не пагражалі тым, што яны гэта выкладуць онлайн. Калі ласка, хай выкладаюць, уже мінула чорці колькі часу, яны дагэтуль не выкладзены, так? Але прысылалі штосьці большае, то бок давер, рэч такая двухбаковая, то атрымліваецца, што адкровенны чалавек кажа, што ён мне не давярае, але пры гэтым грошы ад мяне хоча. Гэта таксама трохі дзіўныя паводзіны. То бок відэа было, але ж не зразумела цалкам, хто на гэтым відэа. У мяне быў адзін кавалак на 3 секунды, і у Еўрадыё таксама я зразумеў, быў адзін кавалак таго ж відэа таксама на 3-4 секунды. Добра, давай зараз перайдзем да больш глобальных пытанняў. Вучэнні Захад 2025. Яны пачаліся, яны зараз ідуць у Беларусі. Беларусь разам з расійскімі вайскоўцамі. Спачатку планавалі, што гэтыя вучэнні будуць адбывацца непасрэдна каля мяжы. Беларуска-літоўскай, беларуска-польскай, не пачаліся яшчэ, пачнуцца, вось пачнуцца. Але ж потым іх адцягнулі амаль у цэнтр краіны. Што гэта адбыло? Як краіна, якая вядзе вайну, Расія маю на ўвазе, можа весці паралельна і вучэнні? Гэта ж абсурд нейкі. Для чаго гэта ўсё? Глядзі, вучэнне сам па сабе гэта сігнал, то бок гэта і трэба адчытваць як сігнал. Пачаткова, мая тэорыя, я так разумею, што аналітычная кам'юніці ў нейкім сэнсе сходзяцца. Гэта быў такі сігнал, мы ведзем вайну ва Ўкраіне, але мы зараз можам прыйсці і перарэзаць вам Сувалскі калідор. Гэта месседж, не факт, ніхто не кажа, што яны могуць перарэзаць Сувалскі калідор, яны да Кіева 3 дні ўжо ідуць 3 гады. Але тым не менш, гэта сігнал, што якімі застаюцца мэты Беларусі і Расіі, рэжыма і Расіі, не буду прыраўніваць Беларусь з гэтым вот этим вот. Але зараз адцягнулі назад, мало того, што адцягнулі, так яшчэ зменшылі колькасць людзей, якія бяруць у гэтым удзел, у гэтым парадзе шчасця. Гэта, хутчэй за ўсё, азначае, што, паглядзіце, мы міралюбівыя, мы не пагражаем, мы просто тут практыкуемся, мы в стороночке пастаім, не ўспрымайце нас як пагрозы. Мне падаецца, што з боку, я не ведаю, наколькі Лукашенко тут аўтаномны, я вельмі сумнеюся, што ў яго ёсць там нейкае права прыняцця рашэнняў, якія там на нешта істотна ўплываюць. Але ў мяне адчуванне, што, па-першае, у Расіі асабліва нету сілаў зараз, каб умешвацца у нейкую такую дэманстрацыю сілы там ва Ўкраіне, чорт што зараз. Трамп таксама паводзіцца странна, але Расіі пакуль што гэтых плюшак ад Трампа не асабліва хапае. А па-другое, я думаю, што Лукашенко таксама, як я казаў ужо раней, ён вяртаецца да стратэгіі сядзення утульнага на 2 крэслах, частка якого з'яўляецца зачыстка любых апанентаў, якія могуць быць інтэрлакутарамі з захадамі, то бок і таксама гэта стала прычынай, я думаю, чаму адцягнулі гэтае вучэнне ўсярэдзіну. Гэта сігнал.
Лук, любы парад гэта сігнал. Гэта сігнал сілы, гэта сігнал намераў. Так от гэта сігнал. Мы просто практыкуемся. Мы не плануем ніякага сувалскага калідора. Мы не плануем ніякай вайны. Мы абарончая кааліцыя і вот гэта вось усё. То бок зняць вось гэтае на пенсі. Ну, конечно, ты здымаеш на пенсі, потым выходзіць Медведев, які бахнуў у Фінляндіі, закінуўся аргентынскім какаінам і расказвае, як ён там да Вільнюса за 3 дня дойдзе, там за 3 гадзіны дойдзе. Ну тут гэта ўжо непрадказальная пераменная. Ну так, але нешта гэта нагадвае, падаецца, што ў 22-м мы таксама бачылі вучэнні. Ну, трэба назіраць за сітуацыяй. Дзякуй вялікі, Алексей.